Асартымент магазіну прыемна здзівіць кожнага наведвальніка. На 1000 квадратных метраў у цокальным паверсе размясцілася больш за 10 тысяч найменняў тавараў. Пакупнікі знойдуць заўсёды свежую, якасную садавіну і гародніну, рыбу, мяса, багаты выбар хлебабулачных і кандытарскіх вырабаў. Шырока прадстаўлены вырабы ўласнай вытворчасці, мясная і курыная раздзелка, кулінарыя, кандытарскія вырабы. Одна з візітовак магазіну – торт «Мечта». Пяшчотны бісквіт упрыгожаны натуральнымі вяршкамі і крэмам. Толькі ў Мінску кожны дзень прадаецца больш за 80 тортаў. За ім прыязджаюць і госці з іншых гарадоў. Зараз пазнаёміцца з легендарным дэсертам запрашаюць і брашчан. Таксама ў цэнтральным размясцілася утульнае кафе. Чем собираемся удивлять брещан? Естественно, ассортиментом, оформлением зала. Хотя Брест очень близко к Европе. Мы провели тоже большую работу. Обновили и ассортимент, обновили и оборудование, обновили полностью нашу навигацию. Мы надеемся, что магазин в Бресте станет настолько же хорошим и любимым брещанами, насколько он популярен и любим в городе Минске. Хутка универсам и центральный плануется открыть и у інших областных центрах.